У літаратурна-музычнай кампазіцыі удзельнікі мітынгу згадалі абаронцаў Брэсцкай крэпасці, Сталінграда, апошнія баі ў Берліне 45, вызваліцеляў Маладзечна і ўсіх герояў вайны, яе салдат і генералаў, вядомых і невядомых. Удзячныя нашчадкі памятаюць ваенныя старонкі гісторыі і ўшаноўваюць памяць тых, хто здабываў перамогу. Прадстаўнікі ўсіх дэлегацый склалі кветкі да помніка вызваліцелям нашага горада, ушанавалі іх памяць хвілінай маўчання, а ваеннаслужачыя адсалютавалі ўсім ахвярам вайны воінскім салютам. Затым калоны моладзі дружна накіраваліся на пляцоўку да амфітэатра, дзе адбылося ўрачыстае адкрыццё форуму. Мероприятий проводится много, но кто-то знает друг друга, кто-то нет. Поэтому хотелось бы, чтобы они поделились опытом, конечно же, что-то узнали нового, потому что мы привлекли хороших специалистов для участия в этом мероприятии. Это и на диалоговые площадки, и консультации постарались организовать, и юристов, и банковских работников. Но я думаю, что запомнится нашим ребятам это мероприятие. Больш за 400 юнакоў і дзяўчат, маладых спецыялістаў розных сфер дзейнасці Мінскай вобласці сабраліся ў нашым горадзе, каб на працягу 3 дзён пазнаёміцца, пасябраваць, паспаборнічаць. Настрой ва ўсіх бадзёры і аптымістычны. Я закончил Борисовский филиал БНТУ БГПК. Сейчас работаю на ООО «Экране». Сюда приехал с целью каких-то завести новые знакомства и получить дополнительные эмоции, что ли. Вот. Завтра будет спортивное мероприятие. Я записался на плавание. Настроение у нас боевое, отличное. Вот, что мы еще можем сказать? Ожидаем от этого мероприятия, наверное, получить какие-то новые знакомства, новые эмоции. У Беларусі адным з галоўных накірункаў маладзёжнай палітыкі застаецца стварэнне умоў для рэалізацыі прафесійных, творчых, спартыўных, інтэлектуальных здольнасцяў юнакоў і дзяўчат. Многія з іх застаюцца працаваць па выбраных спецыяльнасцях у тых калектывах, куды трапілі па размеркаванню. А культурна-спартыўны форум стаў прыемным бонусам для соцень выпускнікоў універсітэтаў і каледжаў у іх працоўных біяграфіях. Наше мероприятие, оно стартовое, оно проходит первый раз на территории Минской области и направлено как раз-таки в большей степени на молодых специалистов, на ребят, которые пришли в прошлом году на первое свое рабочее место после учебного заведения и в праздник, в день молодежи и студенчества, вот почему выбрано было именно эти даты, для того, чтобы их познакомить, для того, чтобы они посмотрели на таких же ребят, как сами, максимально продумывали программу такую, чтобы была интересная, секции, 12 направлений секций, абсолютно практически по всем сферам жизни, это и медицина, и наука, и безопасность, и спорт. Адразу пасля адкрыцця форуму удзельнікі разышліся і раз'ехаліся па 11 секцыях. Маладыя спецыялісты маглі даведацца, як вядзецца ў нас дабрачынная і грамадская работа, як развіваецца індустрыя турызму, папоўніць свае веды па канцэпцыі нацыянальнай бяспекі Рэспублікі Беларусь. У 10 гімназіі гасцей сустракалі журналісты, у тым ліку юныя. У установе, дарэчы, выходзіць газета «Пачатак», працуе радыё «Кропка» і перыядычна з'яўляюцца на свет выпускі школьных тэленавін. Я подсмотрела для нас, для моих пионеров, такую прекрасную идею, как создание газеты. Это очень актуально, ново. Дети, на самом деле, сейчас не так как сильно читают газеты, а создание своей собственной – это очень интересно и познавательно, я считаю. Также я поняла, что не так сложно создать на базе обычной школы простое радио и телевидение, и это, возможно, даже интереснее детям, чем газета. Они любят более новое, продвинутое, а радио – это вообще максимально интересно для ребят. А Паліна Пашкоўская з Валожынскага раёна расказала журналістам МКТБ пра некаторыя моманты работы ў райаграпрамтэхніцы. Я не знаю, может, это и до этого было, или в этом году придумали наставников закреплять. Мне очень хороший человек попался. Да, она наставляла. У нас есть программа, которая как бы наша личная, разрабатывалась для нашего предприятия. И там было достаточно тяжело разобраться, потому что она такая не суперсовременная, но понятная. Она сразу ввела в курс дела, ну, так как я инженер-программист, она показала. Госці наведалі і STEM-цэнтр, у якім займаецца шмат гімназістаў. Тым часам паралельна на базе драмтэатра моладзі расказвалі пра новыя магчымасці ў медыцыне. Юнакі і дзяўчаты атрымалі шмат карыснай інфармацыі наконт уласнага здароўя і пад кіраўніцтвам старшай медсястры трэцяй паліклінікі Вольгі Гапон маглі выканаць пэўныя медыцынскія маніпуляцыі. А ў новым будынку ЗАГСа маладыя спецыялісты абмяркоўвалі тэму сямейных каштоўнасцяў і традыцый з іерэем Яўгенам Саўчуком. Сустрэча праходзіла ў форме дыялогу у дружалюбнай і шчырай абстаноўцы. Все довольно хорошо слушали, с юмором наш Евгений был. И всем очень нравилось. Они не сидели в телефонах, даже где-то какие-то моменты обсуждали и не задавали, не боялись, задавали, спрашивали вопросы, ответы получали. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.